Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры заўтра ў Еўрарадыё, якое працуе па беларускім часе выходны 3 ліпеня, дзень незалежнасці. Ва ўсіх беларусаў выходны. Таму блогер Александр Кнырович у нашай студыі ўжо сёння 4 гадзіне па Мінску. Нестандартна. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Спадзяюся, што вы яшчэ не стаміліся ад сённяшняй праграмы Еўрарадыё, бо яна была вельмі насычанай цікавымі стрымамі. Ну вось паглядзім, як мы з вами, Александр, заходзім людзям у чацвер увечары, а не ў пятніцу раніцай. Сябры, нагадаю, што эфір у нас абсалютна жывы, можна задаваць пытанні, можна дзеліцца ўражаннямі, эмоцыямі, калі ўражанні і эмоцыі каштоўныя для нашага стрыму, мы іх, канешне, агучым. Можна задаваць пытанні, ну, калі вы зададзіце пытанне за данат, можна падтрымаць Еўрарадыё данатам, калі вы знаходзіцеся ў бяспецы, мы, канешне, з большай ахвотай яго абмяркуем. Але, Павел, у меня да вас ёсць прапанова. Справа ў тым, што на гэтым тыдні адбываліся некаторыя падзеі ў Коардынацыйнай рады, які мяне цікавіць, як ведаеце, як ностальгія нейкая па тым, што там адбывалася. Але я разумею, канешне, але я разумею, наколькі гэта зараз не цікава ввогуле гледачам, таму я прапаную, паважаныя сябры, калі у вас нешта цікавіць маё ці Павла стаўленне да таго, што там адбываецца, напішыце аб гэтым у каментарах. А так без гэтага мы не будзем абмяркоўваць, хто там каго і як абраў, і все астатнія пытанні датычныя гэтай структуры. Хто там каго? Конечно, вельмі цікава. Ці не цікава? Не вельмі. Так, ну, самая гарачая тэма апошняй гадзіны, літаральна гадзіны палутара, гэта, Александр, ну вот, як бы было гэта амаль, здаецца, 2 тыдні таму, хутка вельмі ляціць час, да? І вот хутка пралецелі гэтыя дні ад атакі аўтобуса, які ехаў з Гомеля, да, ў Геленджык, вёз футбалістаў беларускіх і быў атакаваны на тэрыторыі Расіі ў Бранскай вобласці дронам. І вот як бы не прайшло, а можа і прайшло, ну вот блізу 2 тыдняў, як дэжавю, проста нейкае рэальнае дэжавю. Аўтобус, які вязе турыстаў з Беларусі у Анапу, на гэты раз не Геленджык, а Анапа, але гэта мы разумеем, гэта зусім побач, да? Атакаваны дронам, беспілотнікам на мяжы, прямо на мяжы, карацей, на памежным пераходзе. Вот я не ведаю, ці то паспеў ён з Беларусі ў Расію, ці то не паспеў, вельмі мала дэталяў. І вось маё першае да вас пытанне, Александр, вы ў такія супадзенні вот верыце? Супадзенне тут... У меня некалькі думак адразу з гэтай нагоды. Глядзіце, па-першае, на мінулым тыдні, ну, калі нашы гледачы не ведаюць, я нагадаю, што адбылося першае паседжанне Рады бяспекі ААН, якое было ініцыявана Беларусю менавіта з той нагоды, што был атакаваны раней аўтобус, і там была заява Беларусі, але яна была вельмі цікавая. Працаўнікі Беларусі сказалі, што дрон был украінскі, але хто атакаваў, невядома. І таму рада адбылася, але ва ўмовах, калі ніхто не знае, чый гэта дрон, і, ну, астатняе все, яна такая была вельмі цікавае паседжанне без усялякіх вынікаў. Гэта было на мінулым тыдні. На гэтым тыдні вось гэтай падзеі, сённяшняй падзеі, мне, ведаеце, першае мне ўвогуле, как бы, ну я ж уже прывыкшы да таго, што паміж Польшай, Літвой, там Германіяй, астатняй няма ніякіх мытных пераходаў, і я себе так разумею, што паміж Беларусю і Расіяй, паколькі гэта саюзная дзяржава, не можа быць ніякіх мытных нейкіх кантроляў. Гэта азначае, што там не павінен ніхто стаяць, што павінен проста прыязджаць наўпрост. І для мяне было цікава, што дрон трапіў аўтобус, які стаяў на гэтым мытным контроль. Чаму там ёсць это контроль, я не разумею. У нас дзяржава 30 гадоў. Саюзная дзяржава 30 гадоў. Па-другое, ведаеце, 17 чэрвеня беларуская МЗС апублікавала заяву з нагоды вось гэтай атакі папярэдняй. І заява была вельмі такая прыкметная. Чаму? Там было написано, што беларуская дзяржава как бы папярэджвае, што не трэба ездзіць у зону баявых дзеянняў, а также у рэгіёны, якія суседнічаюць з гэтай зоны. Ну, гэта чытае тая самая Бранская вобласць, кажа МЗС. Але
Калі справа ў іншых краінах, не ў Расіі, то МЗС і астатнія структуры астатніх дзяржаў пішуць наўпрост: не трэба ехаць да Бранскай вобласці. Не трэба прыязджаць да Анапы, напрыклад. А тут, паколькі мы знаходзімся ў такім дзіўным стане, мы не можам назваць вайну вайною у Бранскай вобласці. Як быццам мы робім, беларуская МЗС разам з усімі беларускімі дзяржструктурамі робіць выгляд, што там няма ніякай вайны. І калі адбываецца вось гэтая падзея першая, ну ты скажы дакладна: нельга ездзіць туды. Але не. Цікава, што беларускія турыстычныя агенцыі да гэтай пары прадаюць туры ў Крым. Сапраўды, я паглядзеў, гэта было там тыдзень таму, яны прадаюць туры ў Крым зараз. І таму, ведаеце, чый гэта дрон, напэўна, у нас з вами няма ніякай інфармацыі і няма ніякага разумення, сёння мы не можам об этом абмяркоўваць. А вось тое, што паводзіны беларускай дзяржавы, яны як быццам хвалююцца не пра бяспеку беларускіх грамадзян, якіх трэба папярэджваць, куды не патрэбна ездзіць. І трэба распавядаць па тэлевізору. Не тое, што нашы суседкі ўсё ў парадку, там патрыкі ў Маскве як быццам жывуць, летні сезон в Анапе, в Геленджике. А трэба распавядаць пра тое, што адбываецца сапраўды, што там, назовем гэта так, калапс нейкі адбываецца, так? Беларуская МЗС нічога з гэтай нагоды не робіць выгляд, што ўсё ў нас нармальна, і таму адбываюцца гэтыя падзеі. Не таму, што украінскія дроны кагосьці атакуюць. То, што украінскія дроны кагосьці атакуюць, гэта цалкам нармальна. Далей будзе горш, таму што Украіна нарошчвае выпуск прадукцыі гэтых самых дронаў. Яно будзе выпускаць іх больш і атакаваць Расію больш. І Бранская вобласць – гэта небяспечны рэгіён для беларусаў. А гэтым трэба напісаць большімі буквамі. У навінах на першай старонкі савецкай Беларусь сёння Белта і адміністрацыя прэзідэнта. І то, што беларуская дзяржава не клапаціцца аб сваіх грамадзянах, а больш клапаціцца, каб не было незручна ні Крымлю, вось яно. Таму у мяне вось такія у мяне адчуванні. У мяне дзве заўвагі, Александр, традыцыйна. Я ж, пакуль вы разважаеце, я читаю то, што ў мяне тут на экране напісана. Там што адбываецца так. Першая заўвага такая. Пад ударам апынуўся такі звычайны, мяркуючы па тым, што зараз вядома, звычайны пасажырскі аўтобус. Вы уяўляеце сабе просто звычайны пасажырскі аўтобус, які ездзіць на такія далёкія дыстанцыі. Там было 2 кіроўцы. Яны абодва пацярпелі, паведамляецца, што дрон прыляцеў у лабавое шкло. Яны гамельчукі, так сталася, што ізноў Гомель фігуруе ў гэтай гісторыі, але это не важна. Аўтобус ехаў з Мінска ў Анапу. Што прыкольна, што важна, гэта тое, што ў аўтобусе было ўсяго 12 пасажыраў. У вялікім турыстычным аўтобусе 36, можа 40 нават, всяго 12 пасажыраў. Таму все ж таки я паспрачаюся крыху з вами, што беларусы нешта не зразумелі. Беларусы, магчыма, зразумелі, але дзяржава не дапамагла. Дзяржава, я згодны, вы казалі пра дзяржаву, канешне, То бок нават праз эту коўскую рэакцыю, нават праз адсутнасць все ж таки афіцыйнай нейкай не забароны, папярэджання, ехаць у ахоплены канфліктам рэгіён. Як гэта бывае? Калі Ізраіль пачынае абстрэльваць Ліван, Сірыю, калі адбываецца землетрус дзе-небудзь у Турцыі, я не ведаю, МЗС выпускае папярэджання, публікуе тэлефоны, па якіх можна звярнуцца па дапамогу і так далее. Нічого падобнага мы все роўна не назіраем. Там у этой заяве МЗС пафас, бясконцы пафас, а не папярэджанне. І нягледзячы на гэта, мне здаецца, што тое, што ў аўтобусе было ўсяго 12 пасажыраў, нам як бы намякае на тое, ці то турагентства нейкае шыльнае, адправіла іх там, не набрало, нармальны тур. Ці то ўсё ж такі беларусы, яны
глядзяць Еврараду, глядзяць YouTube і разумеюць... Все ж таки, не па МЗС і не па дзяржаўным тэлебачанні яны робяць высновы пра тое, ехаць трэба ці не трэба, вот у гэтыя ахопленыя вайной рэгіёны. І гэта, канешне, можа крыху радаваць і натхняць. Адэкватная. Беларусы адэкватная, да. А па-другое, ось вы сказалі, што не можам мы разважаць, абмяркоўваць пра тое, чый быў дрон. Я казаў, потому што у нас няма фактаў. Нема. У нас няма фактаў. І ні ў кого яшчэ няма, я вам скажу. Факты з'явяцца, калі прыбудуць нейкія следчыя, калі там збяруць нейкія кавалкі гэтага дрона. І ўвогуле, калі шчыра, факт это з'явіцца пра сам дрон. Як і сказаў на Радзе бяспекі ООН прадстаўнік Беларусі Валентин Рыбакоў, дрон украінскі. А хто запусціў? Ён не сказаў. І, дарэчы, увогуле нафіга склікалі гэтую Раду бяспекі, я не разумею. Ізноў жа, праз там тыдзень з хвостам пасля таго, як адбылася гэтая атака, ты ўжо ці склікаеш Раду бяспекі, каб сказаць, вось вінаваты. Разбярыцеся, вы Рада бяспекі, там прыцягніце да адказнасці, накладзіце санкцыі, там і так далее. Ці там, я не ведаю, заклікаць правесці нейкае міжнароднае разбіральніцтва з гэтай сітуацыі. Ні таго, ні іншага. Проста мы заявілі пра тое, што была атака, вот был украінскі дрон. А хто запусціў, мы не ведаем. А хто ведае ўжо, хто запусціў дрон? Агентство Минск новости. Агентство Минск новости. Я не кажу про ТАСС, про известия, это, ясно. Там, да? Там адразу, там нават, я думаю, рефлексии ніякай не было. До запуска дрона. Кто запустил гэты дрон? Агентство Минск новости нам прямо заголовок такі вот дае. Пассажирский автобус Минск-Гомель-Анапа попал под атаку дрона ВСУ. Кто не ведае, ВСУ, это узброеныя силы Украины, в Брянской области. Я, калі шчыра, у меня толькі... Слухайте, Минск новости... Нема. Видите, это як сан, такие, видите, такие листок вельми желтый. Это не як сан. Не подобно? Нет, это іншыя мэты. Мэты, разумела, іншыя, але дакладнасць інфармацыі, ім давяраць мне, я ввогуле, калі мне сумна чытаць, ведаеце, Белту или СБ, калі я рыхтую нейкія выданні, то, канешне, адчыняеш Минск новости, там прям, карацей, без усялякіх дадатковых, этих самых напояў ці этих папяросак. Карацей, у іх там сидзіць экстрасэнс, я не ведаю, што адбываецца там в этих Минск новостях, да? Ці, яны былі ў гэтым аўтобусе, можа, это ехала і то. Да яны гэтым дроном кіравалі. Вось, так, калі яны кіравалі гэтым дроном, то як яны могуць пісаць, што это ўзброеныя сілы Украіны? Разумееце, як бы вот хацеў бы, можа быць, ускласці на каго-небудзь адказнасць, да? Вось, але не буду, потому што у нас все ж таки тут Еўрарада і все ж таки журналістыка. Я здзіўлю, скончу гэтую тэму, перейду до другой. Мне учора непасрэдна ў лічку пісаў Ігор Тур. Ігор Тур пісаў? Ніфіга сабе. Дарэчы, таксама. Хвілін 20 чувачок упэўнены на 100%, што першы аўтобус быў атакаваны украінскім дронам, і я думаю, што наконт другога у яго таксама ніякай рэфлексіі. Да. Слухайце, у яго такая праца. Нечто, хто не зразумеў, што ў Расіі нешта не так. Это дырэктар гомельскага перавозчыка «Сталіца» Константин Дегтяроў, які патлумачыў, што это вообще-то рэгулярны рэйс, які афіцыйна увесь час праходзіць па гэтым маршруце. І то бок ён не зразумеў, што ў гэтым і праблема. Як звычайна праходзіў па гэтым маршруце. У мяне ёсць канспіралагічная версія. Вот тады, 2 тыдні таму, прагучала ад Лукашэнкі, то бок акрамя гэтых паўнамёкаў на тое, хто хоча ўцягнуць Беларусь у вайну, прагучала ідэя, што трэба ўсе пасажырскія перавозкі
замежныя, да, за мяжу. Все выезды за мяжу согласовывать с дзяржавай. Все маршруты, ну, там пра спіс пасажыраў, конечно, не ішло гаворкі, але і вот неяк прагучала, і бачыце, гэта ідэя, ну, знікла з поля. Да і Лукашенко сам, дарэчы, знік крыху з поля, да? Вось у момант атакі, я так разумею, вылетаў ці ўжо летеў з Інданезіі ў М'янму. Зручна, зараз гэта абмяркуем. Ну так вось, і каб все ж таки даціснуць, да? Ну вот, глядзіце, што адбываецца. І зноў нейкі вот перавозчык нічога не зразумеў і паехаў праз Бранскую вобласць у 30 кіламетрах ад мяжы з Расіі з Украіны. Вот. Вот калі ён не зразумеў, значыць, можа быць, іншы не зразумелі, значыць, трэба эту схему нармаваць. Ну, а тут у нас дадатковы кантроль за даволі адчувальнай рэчу, да, то бок, канешне ж, кантралявацца будуць не толькі паездкі на ўсход аўтобусныя, але і паездкі на захад. Опс. Ось, да. Слухайте, ну а что, расскажете, про что тур писал? Давайте крыху поздней. Вот тут мы уже вырулили. Вы как раз подумаете, если можно рассказывать? Можно. Да? Ну, это же все-таки ваша особистая переписка, я так разумею. Прикольно, теперь у меня есть особистая переписка с Игорем Туром. С Игорем Туром, да. Ну, как бы один шаг до Кейса Харрисова засталось. Крок. Ну, не зусім. Что, такое писал? Не, ни в коем разе. Александр, я СБУ. Такое мне писали ранее, как бы. И, вербуйтесь. Ну, и, собственно говоря, самая адекватная реакция была, когда такое пишешь, одразу скринишь и Facebook, и они перестают писать одразу. Чамусьці, калі гэта становіцца публічным, ім не цікава. Разумеюць, што ўсё ж такі не на таго напалі. Карацей, глядзіце, вось гэтая рэакцыя Лукашэнкі на першы... Пра тура пагаворым яшчэ. Пра тура пагаворым, да, давайте пра Лукашэнку, все ж таки пра начальніка тура. Вось, хаця там, ну ладно, вертыкаль начальнікаў. Вось, значыцца, першы раз ён быў у Мінску, да, калі аўтобус атакавалі, давялося неяк рэагаваць. І як бы рэакцыя Лукашэнкі, яна была вось у гэтым агульным рэчышчы беларускіх уладаў, і Вальфовіч тое самае казаў, што дрон украінскі, але нехта нас хоча такім чынам вцягнуць у вайну. На фоне мы это абмяркоўвалі ўжо з вами просто бесконцых заяваў украінцаў пра тое, што Беларусі не трэба ўцягвацца у вайну з апісаннямі наступстваў магчымых там і гэтак далее, і гэтак далее. Тут ён у самалёце. Як бы нічога, магчыма, нават вот прызямліўся. Я мне пішуць літаральна хвіліну таму. Нічога не ведае, атрымліваецца, і вообще ні пры чым атрымліваецца. Ну вот я таму і кажу, што зручна. Зручна, зручна, асабліва гэта зручна для, ну, ведаць, калі мы будзем развіваць гэтыя тэмы канспіралагічныя, для чаго у нас няма ніякіх падстаў, але калі мы ўсё ж такі будзем лічыць, што гэта спроба ФСБ уцягнуць такі Лукашенка в вайну, а апошнімі тыднямі гэта так вітае ў паветры, так, то, што нехта угаворвае на Лукашенка, каб ён ўсё ж такі паўдзельнічаў, а ён разумее, што для яго гэта будзе вельмі небяспечна для яго ўлады улезці такімі ў гарачую фазу вайны. Таму, ну, гэта падобна на інцыдэнты, якія былі яшчэ з 1999 года, з гэтых всех взрываў. Волгодонскі, дзе там былі в Москве і так далей, з чым прыйшоў Путін да улады. Гэта калі жадаць разглядаць такія канспіралагічныя... Беслан. Так, Беслан, канешне. Гэта все вельмі на гэта падобна, але я паўтарую тое, што казаў Павел, ўсё ж такі мы намагаемся не быць такой праграмай падобнай да Мінск новасці, таму сябе слухайце гэта з нейкім там коэфіцыентам, канешне, так. Абноўлена, што ў салоне было 19 пасажыраў, але это ўсё роўна на паўпусты аўтобус. Але ёсць супярэчнасці. Вось ізноў жа пішуць, што удар быў нанесены беспілотнікам самалётнага тыпу. У той жа час пішуць ужо, што аўтобус вяртаецца ў Беларусь. Гэта тая самая сітуацыя, якая была мінулым разам. Гэтыя ўсе прапагандысцкія медыі таксама пісалі пра тое, што удар быў нанесены беспілотнікам самалётнага тыпу, але калі б гэта сапраўды так здарылася, то ад аўтобуса б мала што засталося. Вот мы Ён бы сам не паехаў. Бачылі вынікі сённяшняга абстрэла Кіева. Вот там беспілотнікі самалётнага тыпу трапляюць у дамы,
і знішчаюць сцены, кватэры, там вот это вот все, пад'езды. Вось, а тут аўтобус ужо вяртаецца, быццам бы, ну, не ведаю, супер моцны беларускі аўтобус, які вытрымаў лабавое, да, трапленне беспілотніка самалётнага тыпу. Ну вот з чаго я пачаў? Ад слова супадзення, да? 2 разы. І прычым пры тым, што я уважліва сачу за навінамі, і я не чуў, каб расійскія аўтобусы траплялі пад удар украінскіх дронаў. Это аўтобус, кого трэба аўтобус, так? Можа быць, іх там нема, але ў гэта я не веру. Я не веру, што расійскія аўтобусы там не ездзяць, да? Ну, хоць якія-небудзь. Ну, не там Москва-Анапа, допустим, вот, але нейкія аўтобусы, да? Ні разу. І нават не тое, што у Бранскай вобласці, там і навокал, як бы такіх навінаў асабліва не было. А тут за 4 гады. Ну, можа быць, нешта было, да? Там недзе даўно. Не памятаю, рэальна. А тут 2 аўтобусы за 2 тыдні. Супадзення. Я павінен адказаць, я не думаю. Ну, это вот вы... Калі не думаеце, то адказвайце, не думаю, калі... Слухайте, у жыцці не бывае супадзенняў, ввогуле не бывае супадзенняў. То бок, нават калі гэта не наўмысна зроблена, то гэта ўсё роўно, ведаеце, такі сігнал-сігналішча. Такая чырвоная лямпачка, якая мігае, ці той самы падпалены петух, які дзяўбе у патрэбную частку цела чалавека. Це вот такія вот у нас сябры навіны. Лукашенко правядзе ў М'янме ўсяго 3 гадзіны і паляціць у Мінск назад. Прывёз абразцы абутку. Я не ведаю, што ён за 3 гадзіны можа паспець і з кім можа сустрэцца. У прынцыпе, Беларусь з М'янмай краіна, якой кіруе хунта, нагадваю. Нагадаю, гэтая хунта кантралюе устойліва 21% тэрыторыі. Тэрыторыі, да. 40% кантралюе апазіцыя, астатні не кантралюе ніхто. То бок мы не маем справу з устойлівай дзяржавы. Мы маем справу з бандыцкім рэжымам, які кантралюе частку краіны. І робім выгляд, што гэта афіцыйныя ўладамі. Ніхто ў свеце не лічыць іх афіцыйнымі ўладамі, толькі мы. Ну, і мы не проста лічым іх афіцыйнымі ўладамі, я маю на ўвазе лукашэнкаўскую Беларусь. Мы яшчэ і вядзем з імі нейкае стратэгічнае супрацоўніцтва. Все пагодныя? Ну, не. Это там, як казаў Владимир Ухцінскі, супрацоўніцтва адбудзецца пры любым надвор'і. Карацей, абутак, які згадаў Александр, гэта цікавая тэма. Яшчэ ў студзені. То бок, ну, рэальна супрацоўніцтва з М'янмай, яно развіваецца. Ему не першы месяц, не першы год. Это не там азнаямляльны візіт нейкі. Вось. У студзені размаўлялі пра тое, што Белвест збіраецца шыць для М'янмы тактычны абутак. Вось як Александр... Прабачце, у меня свята завтра, у меня в голове заиграла это из Pet Shop Boys. Go West, Белвест, да. Прабачце. Да, только тут, конечно, Go East, відавочны. Вось, але, окей. Вот так вот мы спрабуем выцягнуць. Белвест — это ж банкрут. Белвест банкрут. Да, банкрут. И там мы с вами разважалі. Так, 280 миллионов. Яно банкрут цалкам, и гэта ўсе пазыкі ніколі не вернуцца. Мы разважалі, што была вельмі цікавая история, как держава отдала свою частку российским предпрымальнікам, падаецца, за 10 миллионов или без всяких этих самых торгов, тендеров и так далее. Але, конечно, Белвест банкрут. Ці можа неяк М'янма дапамагчы Белвесту? Я ўпэўнены, што не. Я ўвогуле не разумею, а чаму? Ведаеце чаму? Гэта расійскае зараз прадпрыемства. Цалкам. 100% Белвеста належыць расійскім прадпрымальнікам. Якого хера беларуская дзяржава дапамагае расійскім прадпрымальнікам праз нейкія кантакты з М'янмай, каб яны пастаўлялі туды абутак ваенны. Вайсковы, тактычны абутак. У мяне пытанне, калі ж вы так жадаеце,
расійскай арміі нельга, тут все-таки бліжэй трохі. Не атрымліваецца? Не атрымліваецца. У меня больш пытанняў, ведаеце, чым ввогуле мажлівых адказаў і канешне, што гэта за расейцы такія? Я таксама жадаў бы такім, ведаеце, вось прыехаць кудысьці, не ведаю куды, у Чэхію, каб мне дапамагала там прэзідэнт Чэхіі прадаваць абутак. Каму толькі прадаваць, не ведаю. Напрыклад, там рэжыму Сомалі. Вось гэта такая схема. Чаму, как бы? Хто ты такой? Таму што ім, відаць, патрэбны абутак. Каму? М'янме? М'янме, конечно. У нас есть дзяржаўнае прадпрыемства, у нас ёсць марка, якая таксама не ў вельмі добрым стане, але ўсё ж такі плацежаздольная. Так? Чаму ты дапамагаеш Белвесту, які не твой, а не дапамагаеш, напрыклад, такім чынам марка? Не ведаю. Вось у меня, ведаеце, гэта вельмі малая інфармацыя такая. Магчыма, яна не для таго, каб мы абмяркоўвалі, таму што гэта не навіна тыдня. Але гэта такі паказнік, такі маркер той дуркі, якая адбываецца цалкам вось у дзяржаве. Гэта не, ведаеце, Лукашенко ў гэты момант не выглядае як дзяржаўны дзеяч, які клапоціцца аб беларускіх інтарэсах. Ён выглядае як лабіст, які лабуе якіх-то дробных прадпрымальнікаў, таму што вось гэты бізнес, ён не ўзроўня дзяржаўнага, ведаеце, гэта не калій, не нафта, нават не гэтыя нашы ляжачыя мазы ці МТЗ, не, гэта колькі там можна гэтага абутка прадаць, уявіць себе. Добра, колькі там армія будзе? 100 000 чалавек, напрыклад, так? Ім нужно 100 000 пар абутка. Колькі адна пара каштуе? $50. Весь контракт $5 мільёнаў. Прыбытак будзе, не ведаю, 400 000, 300 000. І гэта справа Лукашенка дапамагсці камусьці зарабіць $300 000. Вот гэта той выпадак, калі Снапков расказваў пра тое, што Лукашенко леціць в азіяцкае турне, і там кантракты на десяткі мільёнаў. Як бы 3 краіны, Кітай, Індонезія і М'янма. Десяткі мільёнаў, як бы, да? Вось. Так, інтрыга візіта ў М'янме, яна насамрэч такая, таксама парадаксальная. Лукашенко у Кітай прывёз з сабой малодшага сына. Ён сидзеў побач з ім на перамовах ва універсітэце, і пасля мы памятаем гэтую гісторыю з уручэннем дыплому. Да? У Індонезію, у Джакарту, і ён прывёз сярэдні займаецца всякімі схемкамі праз прэзідэнцкі спартовы клуб. Конечно. Вось, і, відаць, вот тут ёсць інтарэсы. Да? Футбол в Індонезіі. Ці залетеў разам з Лукашенком на 3 гадзіны ў М'янму старэйшы сын. Слухайте, гэта некая беларуская казка. Было ў бацькі 3 сына. Все, давайте далей не працягваць. А то некаму будзе крыўдна, Александр, калі мы будзем працягваць. Дарэчы, вось крыху мы абмеркавалі гэтую сітуацыю з аўтобусам, крыху абмеркавалі Лукашенку. З М'янмы яшчэ навінаў не было, вось з гэтага свежага візіта. Нешта, я думаю, будзе, але ўжо не цягам нашага стрыма. Я забыўся сказаць 2 рэчы. Па-першае, у нас ужо ёсць апытанка ў канале, я так незаўважна яе стварыў. Апытанка: ці верыце вы, што за атакамі на беларускія аўтобусы стаяць украінцы? Сябры, можаце прагаласаваць вот проста цяпер. А другая справа, гэта тое, што у Александра Кныровіча ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кныровіч. І звычайна на ім выходзіць, як не дзіўна, на ім выходзяць нейкія відэа. Александр, так пра што было апошняе? Так ці можна анансаваць? Можна анансаваць. Ведаеце, заўтра у нас дзень незалежнасці. 3 ліпеня. І таму я вырашыў зрабіць святочны відос для вас, паважаныя сябры, вас павіншаваць гэтым. Як заўжды ў гэтым відосе задаць пытанне. А што у нас такі дзень незалежнасці 3 ліпеня? Вы чаму ён такі? Таму што, натуральна, 3 ліпеня 44 года быў вызвалены Менск, але гэта не стала, ведаеце, днём незалежнасці. Так, чаму? Таму што калі вы паглядзіце на дні незалежнасці, якія святкуюць ва Ўкраіне, в Польше, в Літве і нават у Расіі
яны як выглядаюць? У Польшы гэта дзень аднаўлення незалежнасці ў 1918 годзе 11 лістапада, калі аднавілася незалежнасць ад каго? Ад Расіі. У Літве і ва Ўкраіне, напэўна, то в Літве гэта таксама дзень 19 прысвечаны там падзеям 1919 года, таксама аднаўлення незалежнасці. А вось ва Ўкраіне гэта дзень прысвечаны выхаду з СССР, калі Верховная Рада прыняла дэкларацыю там 35 гадоў таму. А што ў Расіі? Гэта найцікавейшае пытанне. Дзень Расіі, гэта 12 чэрвеня, гэта таксама дзень, калі Расія выйшла з Савецкага Саюза. Окей. Гэта так. Можете за мной праверыць. І толькі ў Беларусі чамусьці Лукашенко не хоча прызнаваць факт, што незалежнасць Беларусь атрымала, калі выйшла з Савецкага Саюза. Слухайте, ведаеце, тут такое пытанне. Магчыма, ёсць дата незалежнасці свята Дзень болі, 1918 год. Там не было сапраўднай незалежнасці, не адбылася беларуская дзяржава, але была заява, ёсць што святкаваць. Як прота-незалежнасць. Ёсць свята незалежнасці вось канца, напэўна, ліпеня, 27 ліпеня, калі Верховны Савет. Яно і было. Конечно, раней яно было. Беларусь, так. 27 так. чэрвеня. 27 чэрвеня. Так. І перанеслі так. блізка. Павел, але ёсць яшчэ адна дата. 1 студзеня. Так. Напэўна, 1919 года, ўсё ж таки, але я могу памыляцца, вы паправце мяне, магчыма, 18 года. Гэта дата, калі на тэрыторыі Смаленскай вобласці было абвешчана стварэнне Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. І калі вы такі ўж камуніст, паклоннік Леніна і Сталіна, СССР наше ўсё, то у вас ёсць дата, калі трэба святкаваць незалежнасць. Какого хера вы привязаліся до 3 ліпеня? І вось такім развагам будзе прысвечана відео, там будзе трохі больш інфармацыі, трохі больш цікавых фактаў. Яно не будзе эканамічным, натуральна, але яно будзе прысвечана вось такім дзіўным перагібам. Сёння у нас цэлая з вами, ведаеце, стрым нейкіх такіх дзіўных паводзін беларускай дзяржавы. Конечно, 3 ліпеня дзень вызвалення Мінска, але Мінск гэта не ўся Беларусь. Конечно. Можна адсвяткаваць дзень, калі вызвалілі Брэст, напрыклад. І калі Брэст быў апошнім, я там не вельмі... Там з розніцай некалькі дзён, але ў канцы ліпеня ўжо вызвалілі ўсю Беларусь, уласна кажучы. Калі так... Да, калі па гэтай логіцы ісці. Вось, гэта яшчэ раз замацоўвае нейкую асаблівую ролю Мінска у беларускай, на беларускай мапе, да? Вось, не кажучы ўжо пра іншыя даты, якія вы пералічылі, і там... Можна і бітву пад Оршай згадаць. Калі ісці далей, то, конечно. І гэтак далей. Карацей, дата Дня незалежнасці выбрана так сабе. Я думаю, што сам Лукашенко сёлета не рад, таму што даводзіцца у М'янме правесці ўсяго 3 гадзіны і вяртацца ў Беларусь, каб 3 ліпеня стаяць как штык. Дарэчы, дзе незразумела, таму што парада сёлета, як і летась, не будзе. Чамусьці ў 2022 прынялі рашэнне не правадзіць парады кожны год, а толькі ў юбілейны год, і адпаведна ў 24 годзе парад быў, вось, а ў 25 і вось у 26 не было. Тут таксама супадзенне нейкае супала з вайсковымі дзеяннямі Расіі ва Ўкраіне з паўнамаштабнай развязанай вайной. Супала, скажем так. Дарэчы, Александр, вось у апытанцы 81% не верыць, што за атакамі на беларускія аўтобусы стаяць украінцы. 19% вераць. Правіла Парэта 80/20. Пра каардынацыйную раду не піша ніхто. Да, пра каардынацыйную раду я зараз адматаю крыху назад. Чаму вы такія сумныя? Няма. Александр, расскажите крыху, давайте на завершэнне. У нас на гэты раз нават ёсць не 2 хвіліны, 2 хвіліны, а нават 10, там можа быць, абмеркаваць, што там адбываецца ў Каардынацыйнай радзе Беларусі. Каардынацыйнай радзе Беларусі адбываецца? Я думал, пра туры паговорым. Добра.
Конечно, Александр, это нашмат цікавей. Что вам писал в особистое Игорь Тур? Слухайте, що шукаю я відос. Як в тому анекдоті сижу я у тумбочці. Шукаю, значить, відос з ось гэта присвячений Дню Незалежності. Некий концерт жадаю поглядеть у Стелы. Чому жадаю? Тому що, конечно, вельми показальне, що завжди концерти у Стелы у самий такий піковий момент виходять середні російські артисти. І дякуючи гэтаму наш День Незалежності виглядає як, ну, я думаю, свято города Воронежа. Вось так яно выглядае. Потому что приезжает некий Ваня Дмитриенко, Пелагея спевала, Газман. Ну, то бок, ну, Воронеж и Воронеж. Ведаеце? И шукаю гэты концерт, потому что, конечно, я как бы снесли з Ютуба как бы ОНТ и СТВ. Трэба шукать. Отчиняю я сайт ОНТ, и мне начинают, ведаеце, слезы исти. Чему? Потому что мне больно глядеть. Там некая, ведаеце, некая передача, я не памятаю, як она называется, что-то жаночее такое. И там, вось, у нас, калі-некалі ёсць прэтэнзіі да таго, як нашы стрымы афармляюцца, куды я гляжу, куды глядзіць Павел, ці там нехта яшчэ, как бы, калі мы гэта робім, ёсць моманты. Але там ввогуле, ведаеце, 4 жанчыны, 2 з которых глядзяць па-за бакі экрана. Одна глядзіць кудысьці вверх, і толькі одна глядзіць вот так. І я на это гляжу, думаю, сука, вы ж з бюджэта грошы атрымліваеце мільёны. Гэта не наше тут, ведаеце, грантавае фінансаванне, якое вось сёння есть, а завтра скончыцца. Не, у вас там, ну, нормально, как бы, вы едите, вы как бы атрымліваеце кватэры. І вы гэта робіце. Ну, как не было сумна, я взял гэтую картинку и скинул вядомы чат рэфарматарак. И реформаторов. И реформаторов. Ну, поржали. И з'является Игорь Тур. Праз 10 хвилин з'является Игорь Тур и пишет. Скидывай. Ну, Игорь, пробачьте, вы не ставили умову, каб я об этом не распавядал. Мне падаецца, гэта ваша афіцыйная пазіцыя, таму я могу без там акалічнасці, але без асабістых падрабязнасцей распавесці. И показывая мне, нават ён так добра пошутил, пожартовал. У вас есть пачуццё гумора, Игорь. И показывая мне вось скрин з нашего с вами стрыма, где тоже не вельмі добра один на одного глядзяць. Прям с нашего с вами, да? Не, з іншай передачи пасля Лукашэнкі, где тоже мы как бы с моим гостем не вельмі добра один на одного глядзелі. И пачынаю здзекавацца, ну, нормально здзекавацца, что вось и у нас, и на нашем баку таксама там. Так. И у нас такая размова, хвилин 10-15, такая на, может, 20 неких сообщений, якая приходит до того, что я, конечно, ему кажу об том, что, слушайте, ну, справа ж не, конечно, не у картинках, справа у іншым, конечно. И я ему комплимент зрабіў, потому что ён, сапраўды, самый профессиональный пропагандист сёння. И яго передачи выглядаюць, там нема вось гэтых картинок, где один на одного не глядзіць. И он профессийно робит свою справу. Я думал, вы зараз скажете, что там нема этого колоеды. Вот это вот. Ну, нема, сапраўды. Это ў іншай, у суседняй студыі. И он, конечно, больше сур'ёзны противник, чым Азаронак ці Макавошак, потому что яны, конечно, только клоуны. А Ігор працуе прафесійна. І вось такая у нас з ім адбылася размова, ну, напэўна, я яго зачапіў тым, што яго працу яго калег нейк так самае. Але вось такая, вось так мы з ім паразмаўлялі. Напэўна, нехта зараз напіша, чаго ты яго не паслаў, чаму ты яго не это самае. Ну, ведаеце, нейкія размовы ўсё ж такі павінны ж быць. Ну, хаця б пра вокладкі. Хаця б пра вокладкі. Конечно, да. Круглых столов, дыялогаў нацыянальных і гэтак далей. Нас гэта мало набліжае, але, можа быць, вокладкі на ютубе АНТ будуць лепш. Стануць лепш. А мы заінтарэсаваны ці не? Так. Та я не ведаю. Нема ж нават ютуба АНТ уже цяпер, наколькі я разумею. Давно это было. Калі яшчэ быў ютуб АНТ. Да. Ну что, все ж таки про Координационную раду. Теперь у вас есть 4 хвилины, Александр. Слушайте, ну, конечно.
Что там, вельмі сумна. узурпавалі координацыйную раду, захапілі всю ўладу в одни руки? Слухайте, удвое рук раздали. У нас там з 9 фракцый у 7 есть прадстаўнікі офіса ЭПК. Ну як можа быць па-іншаму? Конечно, прызначылі Брухана гэтым галасаваннем таким моцным спікерам. Конечно. Зараз адбылося з-за віцэ-спікера такое ж самае галасаванне, дзе наша Ніва за некалькі часоў да пачатку дэбатаў ужо напісала, хто будзе прызначаны. І, канешне, гэта все ідзе па... Я учора напісаў у себе ў Фейсбуку, таму ж, ведаеш што, ты на гэта глядзіш і не адчуваеш у гэтым ввогуле ніякай энергіі. Вось у цябе няма натхнення, калі ты глядзіш на тое, што там адбываецца. Гэта мне, на жаль, гэта так, таму што там есть людзі, якіх я вельмі паважаю і стаўлюся да іх, як я ўжо казаў, і з добрымі пачуццямі, так? Але ў гэтым няма энергіі, няма ніякага сэнсу. І падаецца так, што шмат дарослых людзей робяць выгляд, што гэта ўсё па-сапраўднаму. А гэта не па-сапраўднаму. Вось, яны абіраюць прызначаных ужо людзей. Канешне, там будзе некая іншая канфігурацыя. Цікава, што там не будзе жанчын ва ўладзе. Цікава, куды глядзяць нашы гендерныя актывісткі ўнутры координацыйнай рады. Канешне, цікава, хто будзе прызначаны там кіраўніком міжнароднай камісіі, таму што менавіта гэты чалавек будзе ездзіць па Брусэлях і астатніх месцах. Цікава, хто будзе там секретарём, ці Ваня Кравцоў, які шмат разоў казала, што нам все, трэба больш не памятаць. Пры нас з вами ён казаў аб тым, што не трэба размаўляць словамі 20-го года, не трэба падтрымліваць структуры 20-го года. І вось ёсць адчуванне, што будзе толькі адчуванне, што будзе наступная спроба, кажучы, што ты не должен не падтрымліваць структуры 20-го года, пайсці падтрымліваць структуру 20-го года. Карацей, координацыйная рада — это сама по сабе структура 20-го года. Як бы пра што мы можам казаць у координацыйнай радзе яшчэ? Так, але ж как бы Ваня ж афіцыйна казаў іншае, нейкі свае стаўленні выказваў, таму што і вось это ўсё як зубная боль. На маіх вачах. Другое пытанне, для чаго я за гэтым сачу? Ведаеце, у меня ўсё ж таки былі спадзевы, якія спадзевы. Я нагадаю нашим гледачам аб тым, што ўсё ж таки я лічу, што і офіс АПК, і координацыйная рада яны патрэбны, але патрэбны у нейкім іншым сэнсу. І, канешне, 2100 прагаласаваўшых, напэўна, з якіх там 3/4 гэта сябры сяброў, а сапраўднае галасаванне гэта там 500 чалавек, не болей. Так? У тебя ў тэлефоннай кніжкі ёсць как бы сябры. Ты іх папрасіў прагаласаваць, яны прагаласавалі. Сапраўды прагаласавала вось так незалежна, можа 500 чалавек. Яна не мае той легітымнасці, якая была на координацыйнай радзе трэцяга склікання. 6700 гэта тоже мала, але ўсё ж таки гэта ў 3 разы больш. І, канешне, рэформа, якая патрэбна координацыйнай радзе, яна павінна быць накіравана не на тое, што зараз ідзе нейкая першая частка рэформы. Я так разумею, што координацыйная рада атрымае магчымасць прызначаць нейкіх прадстаўнікоў АПК, але які ў гэтым сэнс, калі і там адны і тыя ж людзі. Вось, з кім во што мы гуляем? Скажыце, калі ласка. Вось. А сэнс рэформы был бы ў тым, каб туды прыйшлі, не ведаю, якім статусе, тыя людзі, якія не пайшлі, прабачце, пэцкаць сваё імя, але яны маюць вагу, яны маюць досвед, яны маюць інтэлектуальныя нейкія сілы, каб туды прыйшоў там Бабарыка з Машай Калеснікавай, каб прыйшоў Владзімір Мацкевіч, каб прыйшлі нейкія іншыя персоны, пра сябе я нават не кажу. І мне падаецца, рэформа павінна быць накіравана туды, і мы з вами казалі ў студыі, што до 9 жніўня ёсць час, засталося 39 дзён до 9 жніўня. Таму вось такія мои как бы вельмі сумныя адчуванні, але падкрэслі, што там ёсць вельмі дастойныя людзі, і мне цяжка за іх. Ведаеце, я разумею, што будзе далей, і яны марнуюць свой час. Александр, як звычайна, калі пачалася размова пра координацыйную раду,
гледачоў у нас стало менш, але ўсё роўна шмат. Мы папярэджвалі. Ўсё роўна шмат гледачоў, вот 735 на дадзены момант было. Дзякуй вам вялікі, што вы даглядзелі да гэтага месца, таму што я разумею, наколькі гэта... Каардынацыйную раду паглядзелі даволі шмат людзей. Ну, калі вы за мной не згодны, напішыце аб гэтым у каментарах, і калі ёсць пытанні, мы абавязкова наступным разам адкажам на іх. І я в таком дзіўным стане, калі я з аднаго боку мне балюча за тое, што адбываецца, з другога я себе пытаюсь, навошта ты за гэтым сачыш? Таму што гэта адбываецца, Александр. Давайте просто зафіксуем і працягнем за гэтым сачыць. Кожную пятніцу о 12 гадзіне на Еўрараду Павел Свердлов і блогер Александр Кнырович. Значится так, все ж таки 79/21 цяпер у нас. 79% не верыць, што за атакамі беларускія аўтобусы стаяць украінцы. 21 верыць. Завяршаю гэтую апытанку на гэтых вынікаў і завяршаю наш сённяшні стрым. Дзякуй вялікі Александру, дзякуй вялікі нашы гледачы. Да пабачэння. Да пабачэння.